Евангелле паводле Яна. На наступны дзень натоўп, які заставаўся на другім беразе мора, заўважыў, што там быў толькі адзін човен, і што Езус не сядаў у човен разам з вучнямі, а яны адплылі адны. Таксама іншыя чаўны прыплылі з Тыберыяды непадалёк ад таго месца, дзе спажывалі хлеб, калі пан узнёс падзяку. Калі натоўп убачыў, што там няма ні Езуса, ні вучняў ягоных, селі ў чаўны і прыплылі ў Кафарнаум, шукаючы Езуса. Калі ж знайшлі яго на другім беразе мора, сказалі яму: «Рабі, калі ты прыбыў сюды?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі знакі, а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Дбайце не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын чалавечы, бо яго пазначыў Бог Айцец». А яны сказалі яму: «Што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя?» Езус адказаў ім: «У тым справа Божая, каб вы верылі ў таго, каго Ён паслаў».